Сёння ў Беларусі пачалася масавая вакцынацыя супраць грыпу. У планах прышчапіць не менш як 40% насельніцтва краіны. Кампанія завершыцца 1 лютага. Для прышчэпак на бясплатнай аснове выкарыстоўваецца вакцына расійскай вытворчасці «Грыпол плюс». Платна прышчапіцца супраць грыпу можна і вакцынамі іншых вытворцаў. Усе яны дазволены для выкарыстання ў Беларусі. Паводле прагнозу Нацыянальнага цэнтра па грыпе і іншых вострых рэспіраторных захворванняў, сёлета чакаецца сярэдні ўзровень эпідэміялагічнай актыўнасці вірусаў грыпу. Прышчапіцца ў першую чаргу рэкамендуецца найбольш уразлівым групам насельніцтва – дзецям, цяжарным жанчынам, людзям старэйшым за 65 гадоў, з хранічнымі захворваннямі сэрца, сасудаў, эндакрыннай сістэмы. Супраць паказанняў мінімум – алергія альбо востры перыяд якога-небудзь захворвання. У мінулым годзе супраць грыпу ў нашай краіне вакцыніравалі 40,5% насельніцтва.